краіна магчымасцяў, Наколькі гэта вялікая страта? нераскрытых магчымасцяў. І гэта зусім не парадавала жыхароў. Ні в якім разе. Рушаецца нават логіка. Чого це нас так довго не ліквідують? Чым мы можам ганарыцца? Здароўкі, вы слухаеце падкаст цэнтра новых ідэй пра тое, як жывуць беларускія рэгіёны і што ім або нам з імі рабіць. Чым жыве не сталіца, якія ў іх праблемы і ў чым яны наадварот крутыя. Пра ўсё гэта мы заўжды размаўляем з экспертамі і нашымі рэгіянальнымі лідарамі. Падкаст для вас вядзе Еўген Меркіс. Паехалі! І рушыць я хацеў бы сёння ў нашае мінулае, такое далёкае і блізкае адначасова ў відзе гісторыка-культурнай спадчыны. У якім яна зараз стане, як ахоўваецца, што яе чакае і як яе змяніць да лепшага. А дапаможа нам у гэтым гісторык, экскурсавод, сябра праўлення беларускага камітэта ІКАМОС Цімох Акудовіч. Вітаю, Євген. Цімох, а для цябе асабіста Беларусь гэта краіна замкаў ды храмаў або край суцэльных руінаў? А мне і не тое, і не тое. Ад вобразу Беларусі як краіны замкаў я як гісторык уже досыць даўно адышоў. Тут складанае пытанне, тому што такое замкі, гэта асобная тэарэтычная дыскусія, якую можна на 1,5 гадзіны разгарнуць. Ну, але калі так абагульняць, то ад вобразу Беларусі як краіны замкаў я ўсё-таки крыху адышоў, не так у нас шмат і не такую яны ролю адыгралі. Вось, але і руінаў я ў Беларусі ўжо, слухайце, не так шмат нас тых руінаў засталося. Я-то пачаў там экскурсаводам, студэнтам ездзіць яшчэ там 20 год назад по Беларусі, вот тады было руінаў. А зараз уже столькі ўсяго адрэстаўравана, адноўлена, што тут хутчэй праблема, што ў гэтым сэнсе Беларусь становіцца краінай, скажем так, такіх цацачных замкаў, так, і цацачных храмаў, што аднаўляецца ўсё вельмі так, часам залішне прыгожанька і не до конца зразумела для чаго. Мне падаецца, у сэнсе спадчыны Беларусь это краіна магчымасцяў, нераскрытых магчымасцяў. Бо мы яшчэ не до конца разабраліся, што з ёй рабіць і як. Таму я вот хутчэй на Беларусь гэтай пазіцыі гляджу. На край нерэалізаваных магчымасцяў. Вось так вось. Вось літаральна на мінулым тыдні стала вядома, што той самы ІКАМОС, а менавіта беларускі камітэт міжнароднай рады па помніках і гістарычных мясцінах ліквідуюць. Наколькі гэта вялікая страта для нашай краіны? Да не, я наадварот з аптымізмам на гэты працэс гляджу. Ну, па-першае, тут столькі добрых арганізацыі ліквідавалі, што аж перажываў, чаго это нас так доўга не ліквідуюць. Вот, таму наадварот, гледзячы цяперашняй сітуацыі, нават крыху рады, што мы ў добрай кампаніі аказаліся. Наконт усяго астатняга, ці будзе гэта горш для там працэса там рэстаўрацыі ў Беларусі, то ну не думаю. Мне здаецца, на пагаршэнне рэстаўрацыйных працэсаў у Беларусі паўплывае ўсё разам, а не там асобная ліквідацыя асобнай грамадскай арганізацыі. Вось, то есть тут якраз-то ІКАМОС это хутчэй арганізацыя тэарэтычная, якая ну 10 распрацоўвала нейкія новыя падыходы, нейкія тэорыі выстаўляла. Таму гэта не тое, што вот прям тут і зараз паўплывае на пагаршэнне вот якасці работ. А якія тады галоўныя дасягненні можна вам прыпісаць? У нас вялікая колькасць камітэтаў існуе ў Беларусі і не ва ўсіх можна разабрацца. Чым вы займаліся і чым, можа, цяперака будзеце займацца? Ну, за гэтыя гады вельмі па-рознаму. Быў час, калі актыўна займаліся валанцёрскімі летнікамі па Беларусі, там на розных замках хадзілі, там у Гальшанах, напрыклад, у нас быў цэлы цыкл валанцёрскіх дзеянняў. Займаліся пытаннем некропалю вельмі актыўна, апошнія гады гістарычных спрабавалі выпрацаваць падыходы, як это ж вот асобнае пытанне, да, вот стаяць у нас вясковыя могілкі всякие па ўсёй Беларусі, так, і яны нікому не патрэбныя, закінутыя, ну я менавіта пра старыя. І вот што з імі рабіць? Так, як бы аднавіць іх, чысціць выглядае мала перспектыўна, пакуль там самі людзі не зацікавяцца. Што там захоўваць, так? І пытанне гэта яшчэ мацней актывізавалася, калі вот у Мінску на вайсковых могілках пачаліся праблемы, калі там ледзьве захацелі не знесці палову тых могілак гістарычных, то спрабавалі гэты клубок разблытаць. Апошнія гады вот у 19-м годзе і ў гэтым годзе праводзім конкурс спадчыны ў дзеянні. Вялікі конкурс, які падсумоўвае ўсе вот вынікі рэстаўрацыйных, культурных, сацыякультурных праектаў у сферы аховы спадчыны. І тут, дарэчы, момант такі, здаецца, атрымаецца у нас гэта зрабіць. Старшыня наш Сцяпан Штурэйка так змог правільна ўсё выстраіць, што з ліквідацыі беларускай ІКАМОСа ў Беларусі гэты конкурс
А у нас зараз от этап, вот, хутка фінал, умоўна кажучы. Вот, перайдзе пад патранаж міжнародных еўрапейскіх арганізацый і нават вырасце ў статусе, а не згубіцца. Да таго, што ва ўсіх гэтых ліквідацыях ёсць вялікія плюсы. Таму, яшчэ раз паўтарусь, КАМОЗ — это больш арганізацыя па тэарэтычнай дзейнасці, вот выпрацоўкі нейкіх падыходаў да спадчыны, бо спадчына — это ж не пытанне там будаўніцтва часцей за ўсё, хаця гэта ўсё перарастае аднойчы, але спачатку это пытанне разумення, для чаго нам спадчына, што з ёй рабіць і як на яе глядзіць грамадства на дадзеным этапе. А это таксама такі непросты клубок всякіх праблем, інтрыг, эмоцый і ідэалогіі, што вот гэтым таксама трэба разбірацца. А вось якраз такі цікавае пытанне, наколькі мы добра ведаем, колькі ў нас той самай спадчыны засталося? Калі браць хаця б афіцыйныя спісы гісторыка-культурніцкіх помнікаў ды каштоўнасцяў. Мне акурат два прыклады ад нашых суседзяў у галаву прыходзяць. У той жа Літве можна на адмысловым сайце знайсці ўсё. І назву, і дату будаўніцтва, сканы дакументаў, і нават імя адказнай асобы, ці дакладнае месцазнаходжанне на мапе. Клас, зручна ды цікава. З іншага боку, ёсць украінскі досвед. У іх вось нядаўна праходзіў штогадовы конкурс «Вікі любіць славутасці». Мэта – зрабіць якаснае фота аб'ектаў са свайго спісу. Дарэчы, Беларусь не ўдзельнічае ў гэтым конкурсе, бо няма арганізатараў і спонсараў. Але самае цікавае іншае. Выявілася, што некаторых каштоўнасцяў ужо даўно не існуе, а аднаму нават паспелі надаць ахоўны статус праз 25 год пасля разбірання яго ў рэальнасці на цаглінкі ці дошчачкі. А якая з гэтым сітуацыя ў нас? Ці ўсё ў нас падлічана, знаходзіцца ў рэестры? Як наогул выглядае працэдура надання нейкаму аб'екту ахоўнага статусу? Ты вельмі добрыя прыклады правёў. Украіны і Літвы. Вот у нас у прамежкавым стане, паміж, што называецца. У нас каля 5000 аб'ектаў зараз у спісе. У параўнанні з Украінай у нас, я думаю, все-таки няма такіх памылок, як у украінскім спісе. То есть тое, што ўнесена, тое стаіць. Але па прычынах архаічнасці, скажем так, нашай дзяржаўнай сістэмы у нас няма пакуль што вот такога добрага рэсурса інфармацыйнага, як ёсць літоўцаў, да, дзе ўсё гэта можна онлайн паглядзець. Гэта ёсць у сістэме, гэтыя карткі гэтых аб'ектаў, яны прысутнічаюць у самім міністэрстве, але недаступныя яны звычайным людзям. І аднойчы, конечно, это павінна будзе быць зроблена, каб можна было, як у Літве, паглядзець это ўсё на карце. Наконт таго, ці ўлічана ўсё? Слухай, вот гэта пачынаецца крыху тэарэтычнае пытанне, а што мы хочам улічваць? То есть, на маю думку і думку вялікай колькасці даследчыкаў і аховы помнікаў, вялікая колькасць аб'ектаў не уваходзіць у гэты спіс. То есть дзяржава не таму, што не ўлічана, не таму, што не хапіла рэсурсаў палічыць, а таму, што дзяржава прынцыпова не хоча браць на себе адказнасць за гэтыя аб'екты. Это часцей за ўсё нейкія рэгіянальныя камянічкі, нейкія будынкі 20-30-х гадоў, якіх-небудзь невялікіх мястэчках, гарадах, якія там актывісты могуць падаваць ў спіс. Працэдура падачы, яна крыху мянялася апошнія гады, збольшага любы чалавек можа скласці гістарычную даведку, зрабіць некалькі фотаздымкаў па схеме пэўнай даце пісання гэтага аб'екта і даслаць у міністэрства. Раз на месяц збіраецца рада, якая прымае рашэнне ўносіць ці не ўносіць. Але тут важны момант. Вялікае значэнне мае згода мясцовых уладаў на ўнесенне ці ўнесенне ў спіс помніка. А мясцовая ўлада часцей за ўсё не вельмі хочацца мець дадатковую боль у сябе ў раёне. Таму яны пішуць, што не надо, не такі это важны аб'ект. І па зразумелых прычынах рада часцей за ўсё прыслухоўваецца, не заўсёды, але вельмі часта прыслухоўваецца менавіта да раённай адміністрацыі. Таму у нас, на жаль, далёка не ўсё, што магло быць унесена ў спіс. Вось. Я, ў прынцыпе, магу часткова зразумець улады, асабліва ў рэгіёнах, калі яны супрацьдзейнічаюць наданню розным аб'ектам ахоўнага статусу. Гэта ж лішнія клопаты і, самае галоўнае, грошы. Адкуль іх узяць і як гэтае пытанне вырашаюць у іншых краінах? Слухай, тут есть два моманты. Першы момант, у іх банальна проста больш грошай. Мы все-таки кажам пра нашых суседзяў з захаду, і гэта еўразвязцы, і ў іх это ўсё адладжаная праграма, сістэмы, падтрымкі, гранты. І проста банальна больш магчымасцяў атрымаць гранты. І тут мясцовыя ўлады звычайна вельмі за, таму што гэта не праблема, гэта інвестыцыі у твой рэгіён. То есть там все працуе наадварот. Это першы момант. Ёсць другі момант.
Там шмат розных варыянтаў, но там крыху іншы падыход да спадчыны. Ну, па-першае, там арганізацыі, якія падтрымліваюць рэканструкцыю аб'ектаў, ну, могуць атрымліваць льготы дзяржаўныя па падаткаабкладанні. Вот ёсць, ну, кшталту як частка дабрачыннасці. Ёсць такі момант. Пасля ёсць момант, калі вельмі абагульняць. У заходніх краінах крыху прасцейшае стаўленне і больш зразумелае стаўленне да рэстаўрацыі. То есть там прасцей всю гэту справу правернуць. Там ужо наладжаныя схемы, як гэта робіцца. Ёсць спецыялісты, якія могуць прыехаць, зрабіць. Это каштуе там нейкіх канкрэтных грошай і ты атрымаў. А у нас кожная рэстаўрацыя гэта, калі это не дзяржава робіць, а дзяржава бярэцца толькі за вялікія буйныя аб'екты і ўсё, гэта, ну, такі сабе, як бы, фортуна такая, гульня ў казино, тому што узяў ты нейкую камянічку на раёне, і ты просто не ведаеш, з якога боку табе прыляціць. Вот, абсалютна, таму што можа ў выніку аказацца незгодная раённая ўлада, якая табе прадала гэта, потом падумала, што нейкі неправільны чалавек, давайте яго будзем выжимаць з раёна. Табе можа прыляцець там ад якой-небудзь санстанцыі, нечакана ад пажарных, што ты там на нейкай камянічцы гістарычнай лестніцу не паставіў пажарную. Ну, вот это вот все. Недапрацавана зразумелая схема рэканструкцыі, ну, нейкіх такіх нават тыповых будынкаў, млын, напрыклад, да? Не тое, як правільна ўсё канкрэтна рабіць, але якія шляхі ёсць, так? І з-за гэтага такі занятак становіцца вельмі рызыкоўным. То есть у Еўропе гэта ўсё крыху больш стандартызавана, у нас не, і гэта вельмі моцна ўплывае на працэс. Вось. Калі працягваць тэму фінансаў, то адным са шляхоў прыцягнення сродкаў для аднаўлення аб'ектаў нашай спадчыны маглі б быць сродкі спонсараў. Адразу ж прыгадваецца, як пісьменнік Андрусь Горват, грамадскі дзеяч і ўладальнік моцных навінаў Пятро Кузняцоў ды прадпрымальнік Александр Баранаў, які, дарэчы, у родным Мазыры аднаўляе знакаміты комплекс будынкаў культу Даліна Анёлаў, так вось яны скінуліся і выкупілі сядзібу Горватаў у Нароўлі. А зусім нядаўна журналіст ды рэдактар Павел Дабравольскі з партнёрамі ўсяго за адну базавую, то бок усяго за 29 рублёў, выкупіў сядзібу Рудніцкіх у вёсцы Асада Дзедзіна. Гэта сапраўды так танна? Ці спрацуе гэты падыход? І якія наогул абавязкі тады на новых уладальніках? Ну, па-першае, скажу, што гэта я вельмі пазітыўна гляджу на гэтыя штукі. Мне здаецца, я вельмі спадзяюся, што за гэтым будучыня, калі апантаныя людзі, зацікаўленыя з бэкграундам асабістым, там, з нейкай адукацыяй, з всякімі soft skills, як это зараз модна казаць, калі яны бяруцца за гэту справу. Гэта было і раней, не сказаць, што вот дадзеныя кейсы это першы прыклад, але апошнія гады 2-3 я бачу, ну, вельмі вялікі ўздым у гэтым накірунку. Ёсць жа яшчэ прыклады, напрыклад, сядзібы Шчорсаў, сядзібы Хаптовічаў у Шчорсах пад Наваградкам, дзе не выкупілі, але стварылі фонд по правядзенню ў парадак гэтай вялізнай сядзібы. І вот зараз літаральна з мінулага года дзейнічае ініцыятыва па сядзібе па палацы Радзівілу ў Паланэшцы. І, ну, мне здаецца, гэта там цэлы такі накірунак дзейнасці. Тут адзінае трэба разумець, што на апантанах жа здалёка, ну, не то, што далёка не выйдзеш, апантаныя ўсё на сябе не возьмуць. Да? Павінны быць схемы зручныя для больш простых людзей, каб взяць млынок і зрабіць там хостел, не ведаю, нешта такое. Вот гэтага у нас зусім няма катэгарычна. Але вельмі радуе, што ёсць апантаны, якія гэту сцежку прабіваюць. Значит, якія на іх абавязкі, яны падпісваюць ахоўны ліст, у адпаведнасці з якім павінны праводзіць рэканструкцыю, рэстаўрацыю, ці што яны там сабе надумалі, пад кантролем Міністэрства культуры. То есть, вот яшчэ адна праблема, што, ну, дакладней, можа, не Міністэрства культуры, а Мінтэгатай рады, якая збіраецца раз на месяц, і спецыялістаў з Мінкульта. Але вот там таксама неясна, дзе яны скажуць, што можна, а дзе нельга. Ты заўсёды можаш патраціць сітуацыю, калі ты прыдумаў нешта правільнае, а табе скажуць, нет, нам штосьці не падабаецца, што мы не можам сказаць, но нам не падабаецца. І все твои ідэі паляцяць. Ну, але ж мы ж беларусы, мы ж умеем дамаўляцца. Таму, я так разумею, пазітыўныя кейсы ствараюцца там, дзе у актывістаў з'явіўся контакт з мясцовай адміністрацыяй, з'явіўся пэўны контакт з Мінкультам. І гэта вот, па маіх адчуваннях, гэта такія пазітыўныя рэчы, яны дзейнічаюць менавіта просто на асабістых добрых стасунках. Это не кумовство, а в сенсе просто на взаимопонимании, да, взаиморазумении с этими чиновниками. Когда оно з'является, то люди готовы ризикнуть. Вот здесь напевно так.
Але вось супрадзенне з боку мінкульта або заканадаўчыя нормы ў гэтай сферы, яны ж рэальна замінаюць уладальнікам падобных будынкаў. Я ведаю выпадкі, калі ў тым жа гомлі драўляныя дамкі са знакамітым багатым разьбяным дэкорам атрымалі ахоўны статус, і гэта зусім не парадавала жыхароў. Бо ім цяперака нават рамонт не правесці як хочаш, усё трэба ўзгадняць. Пры гэтым некаторым з іх яшчэ Хрушчоў абяцаўся газ правесці, але гэта так і не адбылося. Як ім быць, як такі канфлікт інтарэсаў вырашаецца ў іншых краінах? Ну, пакуль гэта ніяк. Пакуль гэта патавая сітуацыя, ёсць гэтая праблема, што калі мы кажам пра унесенне ў спіс какой-нибудь замка ці храма, то тут як бы він-він, все перамаглі. А калі мы кажам пра ўнесенне ў спісы нейкай там вулачкі, забудовы, дзе жывуць людзі, то это несумненна становіцца вялізнай праблемай для гэтых людзей. У прынцыпе, тое ж самае ў Еўропе. Ну, ты з гэтага нікуды ад гэтага не дзенешся. То есть, ну, калі ты у спісе помнікаў, то і ўсё. Плюс Еўропы, зноўку, там сюды вельмі розная сітуацыя, але калі вот абагульняць крыху, то ёсць два моманты такія, на маю думку, агульныя, абагульняючы. Это першае, тое, што там зноўку крыху лепш прапісана, што можна, што нельга. Бо у нас што можна ці што нельга, вельмі часта рашае просто чыноўнік. Вот ты захацеў цвік забіць, ну я вельмі груба кажу, у сваім такім дамку. Ты мусіш вот прыйсці да чыноўніка і сказаць, хачу забіць цвік, а ён паглядзім, што ён рашыць. Вот ён на хаду рашае. Я вельмі зараз груба апісваю. Там ёсць, конечно, свае правілы, але іх крыху менш, і яны крыху больш такія незразумелыя, чым это правілы у там якой-нибудь Польшчы, напрыклад. Гэта першае, а другой момант вельмі часта людзі, якія жывуць у гістарычнай спадчыне, маюць пэўны профіт. І могуць даплачваць грошы, і могуць там нейкія льготы ўводзіць. Ну, ці прынамсі яны вельмі добра зарабляюць з таго, што жывуць у такім доміку і там і гандлююць якімсь сувенірамі ці нешта яшчэ. То есть там ёсць вот гэты момант таго, што ты можаш, ну, неяк матэрыяльна атрымаць кампенсацыю за гэтыя праблемы. У нас такога блізка няма. Таму чалавек, які пасяліўся ў такім доміку, ну, если не пасяліўся, а раптам апынуўся ў доміку, які стаў помнікам, ён атрымлівае шмат праблем. І гэта проста так ёсць. Вось пра пытанне, што наогул лічыць сёння гістарычнай спадчынай, як з ёй абыходзіцца. Мне вядома пэўнае супрацьстаянне па гэтым пытанні, якое можна назваць гістарычны Дыснейленд або трушны помнік даўніны. У публічнай сферы гэтыя пазіцыі трохі сутыкнуліся на рэканструкцыі Гарадзенскага замка. Адзін погляд, як я зразумеў, дэманстраваў гісторык Мікола Волкаў, які абураўся той рэканструкцыяй, якая праводзіцца зараз, і заклікаў да найбольш аўтэнтычнага, трушнага аднаўлення фартэцыі. А іншы падыход дэманстраваў старшыня праўлення беларускага камітэта і КАМОС, гісторык і культурны антраполаг Сцяпан Стурэйка. Ён казаў, што трэба змяніць наогул наше ўспрыманне таго, што такое спадчына, і навучыцца абыходзіцца з тым, што ёсць. Я правільна патлумачыў гэтыя пазіцыі, і што ты пра гэта думаеш? Вот это вот такое глобальное вот пытанне, тут 100 пытанняў адным, напэўна, з усім гэтым. Мне падаецца, што крыху не так. Калі все-таки паглыбляць гэту гісторыю з замкам у Гародні, там Мікола быў моцна нездаволены, абсолютно апраўдана тым, што там, в прынцыпе, рабіць пачалі по праекту там 20гадовай даўніны і не ўлічылі навейшыя знаходкі. Вось. І замак аказаўся, ну, просто... Мы не можем его зараз аднавіць трушна, просто потому что мы не ведаем, як он выглядаў трушна. Але, ну, як бы, да, трэба праяўляць пэўную сціпласць у такіх падыходах, асабліва калі мы не разумеем. І не трэба фантазіраваць таго, чаго зусім не было. Адзін момант плюс другі, там праблема не ў тым, што пабудавалі цукерку, а праблема ў тым, што будуючы цукерку, знішчылі некалькі аўтэнтычных кавалкаў замка. Невялічкіх, але ўсё-такі. Гэта праблема, да? Праблема не ў тым, што нельга будаваць прыгожа, праблема ў тым, што нельга разбураць існуючае старое. А гэта вот такі базавы прынцып рэстаўрацыі быў парушаны ў Гародні. Вось. І Сцяпан не выступаў за тое, што гэта хорошо, а просто, ну, трошки шырэй глядзеў на сітуацыю. Тут хутчэй цікавіць пытанне, а як жа правільна? Бо ніхто не ведае напраўду, як правільна рабіць. Хочацца паабмяркоўваць пытанне, ад чаго мы адштурхоўваемся, калі кажам пра правільную рэстаўрацыю. Бо зрабіць як было мы не можам. Мы не ведаем, як было. Адпаведна, фантазіраваць усё адно трэба. І вот фантазіраваць, адштурхоўваючыся ад чаго? Вось пытанне. І, ну, вот Сцяпан просто хацеў перавесці гутарку напэўна на гэты ўзровень, ну, бо ўжо што разбурылі, то разбурылі. Мікола, ён
прынцыпова адстойваў доўгі час ідэю, што трэба паспрабаваць все-таки зрабіць максімальна як было, ну вот калі вельмі спрашчаць гутарку. Таму тут такая праблема, ёсць канфлікт паміж на сённяшні дзень, ёсць канфлікт паміж тымі, хто лічыць, што можна аднавіць як было. У нас была эта проблема у 90-х, у нулевых лічылася, што есть нейкі правільны спосаб аднаўлення спадчыны. Што вот у Европе это все давно распрацавана, нам трэба просто ўзяць. І прыедуць людзі, якія вот все зробяць правільна. А зараз мы разумеем, ну і ў пэўным сэнсе можна сказаць, што вот можа Мікола прэзентаваў гэты 10 год назад вот гэтае бачанне, так, такіх ахоўнікаў. А зараз мы разумеем, і вот это тое, што Сцяпан спрабаваў паказаць, што няма ніякага правільнай рэстаўрацыі, што рэстаўрацыя это заўсёды творчасць. Творчасць, якая трымаецца на кансэнсусе ў грамадстве. То есть спадчына это тое, што грамадства зараз хоча бачыць, хоча атрымаць профітам ад мінулага. То есть это троху больш складаная штука, чым просто правільна ці неправільна. І у тым жа ЮНЕСКО, той жа спіс, сусветны спіс помнікаў, іх там зараз вельмі моцна, яны стаяць перад вельмі моцнай праблемай. Бо спіс здаравенны, туды ўжо паўносілі ўсё, што можна, кожная краіна хоча несці яшчэ больш, і сэнс спіса крыху губляецца, таму што проста не ясна, што мы, калі мы ўсё зараз будзем уносіць, мы губляем каштоўнасць гэтага спіса. І перад сусветнай спадчынай стаіць просьма вот такіх вот пытанняў, да, як гэта выбудаваць, ад чаго штурхоўвацца, што такое спадчына, што такое помнік. І вот, напэўна, хутчэй так вот, да, то есть ёсць праблема людзей, якія лічаць, што можна просто па-старому, што ёсць нейкая ідэальная схема. І это, дарэчы, мне здаецца, это не прыклад з гарадзёнскім замкам, там складаней, да, там складаней было. І ёсць людзі, якія, ну, лічаць, што трэба шырэй глядзець на эту ўсю гісторыю. Спадзяюся, я патлумачу. Дзяк за тлумачэнне. Я заўважыў, што беларускае грамадства досыць балюча рэагуе на навіны пра рамонт абароненых законам аб'ектаў, тых жа культавых будынкаў, калі парушаецца нават логіка, не кажучы ўжо пра закон. Калі тыя ж самыя праваслаўныя храмы ўпрыгожваюць налева і направа залатымі цыбулінкамі, якіх на пэўных будынках наогул не было раней. Зрэшты, праваслаўныя святары ў такіх дзіўных рашэннях не адныя. У сцяне гатычнага касцёла святога Казіміра ва Ўсілюбе нядаўна, а гэты касцёл збудавалі ажно ў 1430-х гадах, дык там прабілі пры рамонце нішу ў сцяне, і нават Мінкульт прызнаў гэтыя дзеянні незаконнымі. Вось што рабіць у такіх выпадках? Яны парушаюць закон, бо ім все можна? Нет, відавочна, яны парушаюць закон, і у нас просто за парушэнне закона ў сферы аховы помніку у нас не караюць. Ось, у нас няма апелляцыйнага органа ў гэтай сферы, што зараз можа нават і радуе, але заўсёды вельмі напружвала ўсіх людзей, які ў гэтай сферы працавалі, таму што сфера аховы помнік прыроды, напрыклад, быў это там пры прэзідэнце, як там зялёныя, да, якія маглі вельмі жорстка прайсціся па любым чалавеку, які там штуку лішнюю злавіў. А ў сферы ахоўвання помнікаў такога і блізка не было. Таму святары часам дазвалялі сабе і дазваляюць такія дзеянні, спасылаючыся на нейкую, можа, часам сваю. Мы не знали, вот у нас же есть храм, нам трэба книгу прыгожу. Вот взяли і зрабілі. Вот. І па факце ўжо так ёсць. І ўсё тут. І не дужа ім што зробіш. Бо это храм, атрымецца ягоны, так, такая ситуация. Но это штука, якая просто павінна паступова змяніцца с удакладненнем законодаўства, с большими компетенциями ахоўных органаў дзяржаўных, якія займаюцца этой праблемай. Нешта такое. Я вось што яшчэ заўважыў. У нас у публічных дыскусіях шмат хто дэманструе такое грэблівае стаўленне да СССР і савецкай спадчыны. Распаўсюджваюцца такія эмоцыі часта і на архітэктуру часоў саветаў. Маўляў, ад яе трэба пазбаўляцца і можна яе не шкадаваць, калі яна знікае. Бо вось зноў жа прыклад з Гомеля. На адной з савецкіх высотак у цэнтры горада, збудаванай у інтэрнацыянальным стылі, збілі нядаўна ўсе адметныя элементы ды пакрылі такімі бежавымі пластмасавымі панелямі. І цяпер будынак хіба што памерамі адрозніваецца ад нейкай тыповай прадуктовай крамы на ўскраіне нашых гарадоў. Дык як быць савецкай архітэктурнай спадчынай? Тут, бачиш, ты праблему закрануў такую, якая нават не пра савецкую спадчыну, а агулам пра сістэму аховы помнікаў у Беларусі. Я так, можа, хутчэй сваё такое меркаванне выкажу. Тут, бачиш, якая праблема. У нас дрэнна распрацавана разуменне, што такое ахоўваць помнік. І па выніку, калі помнік нейкі ўносіцца ў спіс, так,
Неважно, это Мірскі замак ці гэта якая-нибудь там будынак 50-х гадоў 20-го стагоддзя, конечно, самое важное. На яго адразу аўтаматычна накладаецца весь гэты вораг дакументаў, звязаных з ремонтом, реставрацией, аховой, это тут и Минкульт, и Минстроительство, и та-та-та-та-та, и отрымливается и куча комиссий, комитетов, ну и это прям целая вот такая серьезная проблема. И коли удочинение до Мирского замка, это как бы правильно, и удочинение там до какого-нибудь храма, это так само правильно, хотя это у этой ситуации не заўсёды працуе, то отрымливается удочинение до домика 50-х годов, все такие где-то думают, ну как бы, ну, ці вартае оно того, да, вот. І у выніку атрымліваецца, нават калі помнік уносіць все-таки ў спіс, вот такі не вельмі важны, ну некая камянічка, да, там 20-го стагоддзя, любого перыяда, то так як на яго фармальна все одно падае ўвесь гэты набор заканадаўства, а ўсе разумеюць, што яно вот не дужа працуе, потому што караць все одно за это не караюць, ветрам все одно нешта можна, то у выніку і атрымліваецца, што рэстаўратары, ну дакладней будаўнікі, якія робяць рамонт такога будынка, яны самі прымаюць рашэнне, што захоўваць, што не захоўваць. Ну яны такія, яны бяруць, адбіваюць самае каштоўнае, напрыклад, вот нейкія там знешнія асаблівасці помніка, ну сцены ж яны пакінулі, яны такія, ну так што, мы ж зрабілі як все нормально, вот сцены ж стаяць, будынак стаіць, а то, што яны лепей сцены разбурылі, а вот это элементы пакінулі, да, як бы ніхто не гаворыць. У нас недастаткова глыбока распрацавана канцэпцыя захавання помнікаў. Таму што гэта, дарэчы, адна з праблем у гэтай ахоўнасці помнікаў. Што, типа, калі ўжо помнік, дык трэба яго цалкам ахоўваць, пылінкі з яго смываць. І так у законе прапісана, што, не дай Бог, ні в якім разе. На практыцы гэта выходзіць на такую сітуацыю, што все одно што не выканаеш. То на месцы самі людзі рашаюць, што лепей захаваць. Ну і захоўваюць, ну там што прасцей захаваць, ну сцены, ну окей, ці фасад. Вот, чисто фасад. Покинем там фасадную стенку, все остальное позбиваем. Ну, вот, типа заховали, вроде не экспрацавала. Нема разумения того, что у будынку, что у кожным объекте треба заховать некую конкретную особливость. И отстать от людей у тым, там, яким колером нафарбують будинок, ці там, які користаються там технологиями. Не хапает такого больш деликатного подходу до помников. Тому на место человек ведает, что все одно ніхто йому нічого не скаже особливо, ну, але скажуть, ну, скажуть і скажуть, нічого не зроблять їм. Приймається на місце рішення. А що складання за що заховувати? Відовочно вот этой вот особливості, там, орнаменти на стінах, ну, вот такі особливості, там, кольору, як вони пасували, да, ритміку фасаду, вот такі речі. Ну, от, слухайте, робимо, і все. Вот. Тому у виніку гэта і розбирається. І кажучи про совєтську спадщину, яна відовочна каштоўная, яе відовочна трэба захоўваць, але мы не можам гэту всю спадчыну захоўваць цалкам. Ну вот кшталту, вот ёсць будынак 60-х гадоў і не чапайце яго. Мы мусім пагадзіцца, што мы можам яго інтэрпрэтаваць, вышыўшы на нейкі грамадскі кансэнсус, што ў гэтым будынку самае важнае, каб яно захавалася, а што не самае важнае, што будучы гаспадар можа крыху памяняць, падстроіць пад новую функцыю. Вось, напэўна так. Проста асаблівасць гэтага кейса, гэта савецкі нежылы гмах, так званы дом сувязі пачатку 80-х гадоў, ён не меў ахоўнага статусу. Што ў такіх выпадках рабіць? Ну, тут такая ситуация, что все-таки домы, ну, там, объекты, які менш за 50 гадоў навряд ці будуць выносіцца ў спіс, апроч іх супермастацкай вартасці. Ну, гэта пытанне, яшчэ раз, зараз нам вельмі ўсім важна зразумець, прям важно зразумець, што спадчына гэта пытанне кансэнсусу ў грамадстве. То есть, калі шмат людзей запатрабуюць там захавання такіх высотак, нават не 50-х гадоў, захавання ландшафту вакол іх, там захавання нейкае, ну вот саміх гэтых будынкаў, то прям вельмі шмат людзей заклапоціцца этой праблемай, то яно захаваецца. Так ці ну ёсць шанец, скажем так, не чапаючы вот тое, што мы ў 21 годзе, а так больш агулам беручы, ёсць шанец, што яно захаваецца. Калі грамадству это не дуже цікава, то не захаваецца. І яно, в принципе, ўсюды так працуе. То есть мы не можам у спадчыне збегчы ад сітуацыі грамадскага ціску. Нема такога, і в Европе, ну, і такога нема. На самой справе там куча праблем у Европе з помнікамі. Нема такога, што вот у законе что-то прапісана пра спадчыну, і яно само по сабе працуе. Все одно постоянно возникают конфликты разумения того, что там трэба захоўваць, что не трэба захоўваць. И гэта рашаецца ў выглядзе
Ну, вот як з гарадзенскім замкам, вялікіх халівараў, канфліктаў, дыскусій, спрэчак, нейкіх судовых паседжанняў. Але вот гэта па выніку ёсць нейкі грамадскі кансэнсус. Часам вельмі несімпатычны кшталт, як у гарадзенскім замку. Вось, яно так працуе. А вось рэформы, якія з іх даўно наспелі ў сферы аховы нашай спадчыны і што б ты зрабіў, калі быў міністрам? Ой, у меня такие радикальные думки, что я нават боюсь их выказывать. Ну, просто, напэўна, не змогу все свое бачанне патлумачыць, але у нас есть процьма тэхнічных момантаў, кшталту того, что нормально у законодаўстве не приписано, что такое реставрация, да, вот просто гэты момант трэба было падняць. Вот. У кодексе об культуры, у нас есть новый кодекс об культуры, нормально не прописано, что значит уносить у спіс помнікаў аб'екты, в сэнсе не прописаны крытэрыі, што варта уносіць, што не варта уносіць. Все вельмі агульна. Таму там работы такой тэхнічнай, дробнай, там на пару год все это прописывать. Ну, калі глобально глядзець, так, я крыху футурыстычна, может быть, про это все думаю, я б, конечно, разделил помники на больш важные и меньш важные. Это вот тое, з чаго вельмі боятся люди, які часто займаюцца пытаннем аховы спадчыны, бо лічыцца, што нельга дзеліць помнікі на больш важныя і менш важныя, што все важныя, это ж наша спадчына. А я все-таки принципова по нейкіх крытэрыях падзяліў бы помнікі на больш важныя і менш важныя, і больш важныя, відавочна, аддаў бы пад кантроль сур'ёзных камісій, а нейкія менш важныя помнікі максимально спростил працу на их для приватных инвесторов и отдал бы их у руки широкой громадскости з мэтай паглядзець, што яны з гэтага зробяць, маючы абмежаванні, але нейкія такія дастаткова лайтовыя. Мне чамусьці падаецца, што спадчына гэта вельмі класная зона для праяўлення творчасці, актыўнасці. Просто трэба правильно ставить абмежаванні, каб яны натхнялі на цікавую дзейнасць, а не наадварот затармажвалі яе. Вось неяк так. Існая, на сённяшні момант сітуацыя не заўжды радуе. Дык ці ёсць хоць нейкі пазітыў? Чым мы можам ганарыцца? Ну, не, чаму? Слухай, на самой справе пазітыўнага адбывалася у нас шмат там яшчэ 70-х гадоў 20-го стагоддзя. Вось мы нядаўна з Камосам рабілі такі цыкл онлайн-сустрэч з рэстаўратарамі старэйшага пакалення, і на самой справе там 80-х у нас быў вялізны бум у Беларусі рэстаўрацыйнай справы, і вельмі на добрым узроўні ўсё это працавала, і шмат такія рэчы, якія там у Менску зараз падаюцца банальнасцямі, яны там кшталту Петропавлаўскай царквы, вот яе цяперашняга выгляда, франтонам над касцёлам Святого Іосіфа, такія рэчы, якія ствараюць вобраз горада і ўсім гараджанам падаюцца натуральнымі, яны вот 80-е паўсталі. У 90-х было цяжэй, значна, але, в прынцыпе, з нулявых гадоў, калі раздзяляць сферу дзяржаўную і грамадскую, то у кожнай былі свае поспехі. Дзяржаўнай сферы паступова пачаўся накаплівацца вопыт. І мы можам это добра бачыць. Спачатку взялі Сезамірскі замак, зрабілі з вялікімі пытаннямі, але пасля, напрыклад, Нясвіж, мне падаецца, большасць пагаджаецца, што зроблены быў ужо там з улікам памылак Мірскага замка. І далей там Красны бераг, Жылічы аднаўляюць, Наваградак, Крэва. Усюды ідзе работа, значна лепшая, чым яна адбылася ў Лідзе, напрыклад. Просто ёсць чым параўноўваць, ёсць бачны гэты рост. І прыклад Гародні тут хутчэй у тым, што негатыўны прыклад, што там сышліся фактары, скажем, таго, што ўзялі вельмі старую канцэпцыю і максімальна нейкую неправільную. Бо яна прыгоженькая просто была, вот і ўсё. А так вось астатнія кейсы у нас паказваюць, што расце ўзровень рэстаўрацыі вельмі паступова, але расце. І аб'екты адкрываюцца. Як экскурсавод ужо часам цяжка знайсці магчымасць нейкую руіну павесці людзей. Усюды ўжо нешта адноўлена ці аднаўляецца. Это з пазіцыі дзяржавы, з пазіцыі грамадства таксама. Па-першае, ёсць агульнае разуменне, што ўсё мяняецца. Няма такога зацятага стаўлення да аховы помнікаў, як было раней. Все разумеюць, што можа прысутнічаць творчасць на такіх помніках, гэта важна. Ёсць куча грамадскіх ініцыятыў. То есть 15 год назад все казалі только про Любчанскі замак, што ёсць такая ініцыятыва, якая аднаўляе Любчанскі замак. А зараз таких ситуаций уже, напэўна, десятки. То тут, то там нешта купляюць, аднаўляюць, рэканструююць, уводзяць у функцыянал нейкі там
млынкі старыя робяць гатэльчыкамі, ну ці вось тое, што мы сёння называлі нейкі палац спрабуюць аднавіць. Прыклад, канешне, на роўлю увогуле класны, вельмі цікавы. І ну, мне падаецца, грамадства ўсё больш і больш сэнсовае, што гэта спадчына, яна свая, і ну, гэта работа, якую трэба рабіць. І гэта творчасць, гэта месца, дзе можна праявіць з вялікімі пакутамі, на жаль, але праявіць сваю творчасць. Да, што любы помнік, наколькі б стары ён не быў, калі вы яго ўзялі, на ім адаб'ецца ваша характарыстыка, ваш характар, да, калі вы яго прынялі. То гэта такая все-таки зона поўнай творчасці. Ну і таксама, ну чыста колькасна, ну расце колькасць аб'ектаў, якія аднаўляюцца. Таму там процьма пазітыўных прыкладаў. І вось, дарэчы, можна проста адкрыць старонку ікамоса, дзе у нас вот это зараз ідзе конкурс спадчына ў дзейнасці. Ну там десяткі праектаў падаліся, там вельмі цікавыя кейсы. І Брэсцкая крэпасць, і Паланячка, і Мінскі шталах, які зараз таксама актывісты раскручваюць страшную ваенную тэматыку. Просто гарыць усё. Вот. Таму агулам ну, ёсць чым працаваць, мякка кажучы. Мне здаецца, ты, можа, пасаромеўся прыгадаць той жа фэст экскурсаводаў, які ікамос у свой час дапамог запачаткаваць. Гэта ж чыста беларускае вынаходніцтва? Да. Я можа, не згадаў, бо гэта крыху, ну, з пазіцыі базавай дзейнасці ікамоса, гэта было хутчэй крыху бонусная дзейнасць, але так атрымалася, што гэты фэст, ён абсолютна унікальная штука. Прыдуманая была ў Мінску, там, постстудэнтамі, актывістамі, і выросла да вялізнага фестываля, дзе там удзельнічалі тысячы людзей за пару дзён. Там апошні раз у 19-м годзе, я не помню, за 2 дні, можа, якіх 300 экскурсій прайшло, ці нават болей. І гэта чыста беларуская штука, да. І яна адным сваім бокам, яна стваралася для таго, каб актывізаваць экскурсаводаў, каб паказаць, што у прафесійнай экскурсійнай дзейнасці можна праяўляць творчасць, не проста там ездзіць па такіх стандартных маршрутах. А з другого боку, гэта была спроба. Калісьці вельмі важная спроба паказаць людзям, што на іх вуліцы ёсць помнікі, што не трэба ехаць далёка ў Парыж ці ў Нясвіж, каб знайсці важны для сябе помнік. І зараз это можа ўжо банальна гучыць, але калісьці, калі мы пачыналі, пра гэта мала хто казаў. Вельмі рэдка можна было там на вялікіх онлайн-рэсурсах тэхніку інфармацыю пра лакальныя помнікі. Все казалі только ці пра замежжа, ці пра, ну, вот там, Кісмірскі замак, але мы былі на хвалі, якая вот падымала гэту цікавасць да лакальнай, утульнай сваёй гістарычнай спадчыны. Тут, да, мы папрацавалі неблага. Цімох, а якім аб'ектам у найбліжэйшы час трэба было б даць ахоўны статус? На што ўсім нам звярнуць увагу? Тут крыху іншае. Ну, как бы, з вялікіх аб'ектаў усе аб'екты ў спісе. З гэтым, як бы, калі казаць пра спіс, гэтым все нормально. Іншае пытанне, што частка гэтых аб'ектаў, якія зараз знаходзяцца ў спісе, знаходзяцца пад пагрозай. Самых розных пагрозаў. Ці просто самі па сабе разбураюцца, ці на іх ёсць нейкі інтарэс там всякіх інвестараў і так далее. Таму нельга назваць нейкі адзін аб'ект, якім нешта дрэнна. Вось. Зараз не хапае, напэўна, нейкага рэсурса, онлайн-рэсурса такого чалавечага, каб просто ствараць вот этой рэйтынгі помнікаў і адсочваць, які з іх у якім стане знаходзіцца. Каб у онлайн-фармаце, да, як бы пастаянна, рэгулярна адсочваць іх стан. Таму мне падаецца, што тут сэнс ж не ў тым, каб нешта асобнае ахоўваць. Зараз сэнс у тым, каб наладзіць максімальна шырокі маніторынг усіх помнікаў у Беларусі, і не толькі тых, што ў спісе, бо яшчэ раз скажу, ёсць праблема, што некаторыя там камянічкі не ўнесеныя да сённяшняга дня. І маніторыць, і тут пытанне, каб загадзя ставіць праблему. Вот одна з праблем, якая не дазваляла нам часам ахоўваць аб'екты, іх захоўваць, это тое, што, ну, як бы мы прачыналіся, калі іх пачалі там разбураць, да, а не загадзя. Вот не хапае сістэмнай работы ў сэнсе маніторынга помнікаў па ўсёй Беларусі. Напэўна, вот зараз это такая адна з важнейшых праблем. Апошняе пытанне табе яшчэ. Куды б ты сам параіў беларусам з'ездзіць? На што паглядзець? Можа, нешта не папсовае? Ой, не, ну слухай, это ж як бы іх жа шмат. Зараз згубілася это сэнс слова папсовы, крыху мне падаецца, бо я просто гляджу ў інстаграме такую колькасць блогераў, якія вот вандруюць па Беларусі, ну, з розным ахопам аўдыторыі, але ў тым ліку з досыць вялікай, што мне падаецца, што ўжо вот няма. Ну, яшчэ гадоў 10 назад я б сказаў, што, ребята, вам это што вам это Мірскі замак? Ну, Гірвяты з'ездзіце. Але зараз Гірвяты это ўжо там больш папсовае месца,
Ты уже думаешь, ребята, может, не Свиж ездить, нормально походите там, поглядите этой коллекции здоровенной, не свижские, чем это банальные попсовые ребята ехать. Все неяк настолько перекручивается. Что можно назвать не попсово, как это то, что новое. Вот у Беларусі зараз регулярно ствараюцца нейкія цікавыя новыя музеі, у тым ліку у недавно там адноўленых нейкіх аб'ектах. Вот гэта варта адсочваць і шукаць магчымасці туды з'ездзіць. Не ведаю, напрыклад, там у Новаградаку музеі гэта вельмі цікавы, незвычайны, там яўрэі падкоп рабілі, каб выбрацца з яго, і пра гэта там распавядаюць. Это адносна новы музей. Недалёка на Карэлічыне ёсць ферма смаўжоў. Вось, таксама досыць гістарычная штука, хаця это чыста фермерская гаспадарка, але там ёсць такі гістарычны бэкграунд. Мне падаецца, гістарычная сядзіба. Найбольш занядбаная частка нашай спадчыны гэта сядзібы, бо да іх яшчэ шмат дзе не дайшлі рукі, і можна паехаць у-небудзь Ляхавіцкі раён і цэлы дзень вандраваць, там, падаецца, штук 7-8 захавалася сядзіб рознай стан захаванасці. Вось, і это прям цэлы асобны свет, які вот можна адкрываць. Але гэта так, вот просто сходу, бо мне падаецца, Беларусь зараз вельмі цікавая для вандровак, бо экасцежкі адкрываюцца, храмы аднаўляюцца, новыя музейчыкі ствараюцца, і я ўжо па шчырасці, вот хоць займаюся гэтым прафесійна, ужо нават усяго не ведаю дакладна. Там у Брэсцкай крэпасці раз на год новы музей адкрываецца, я яшчэ ўсе не наведаў. То просто трэба, зараз, дзякуй Богу, хапае рэсурсаў, якія гэта спецыяльна шукаюць, вот, то трэба просто глядзець і катацца. Вот для вікендаў сама то, каб куды-небудзь ездзіць. Застаецца сапраўды ездзіць болей па родным краі, адкрываць для сябе новае і спадзявацца, што ў пытанні зберажэння свайго мінулага і спадчыны беларусы будуць прыкладам для іншых народаў. Вось такім выйшаў наш чарговы выпуск падкаста. А што вы, нашы слухачы, думаеце на гэты конт? Не забывайцеся дзяліцца ўражаннямі ў соцсетках ды на скрыню Цэнтра новых ідэй. Не забывайцеся таксама і на рэгіёны родныя, каб зусім не ўмерлі. Падпісвайцеся на нас у iTunes, SoundCloud, Spotify ды Google Podcasts. Усяго найлепшага. Вандруйце па Беларусі, гэта зараз самы лепшы варыянт адпачыць і набрацца сілаў, бо ёсць што паглядзець. Вот, всім добрых падарожжаў.